Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 8. Калі Доріан прачнуўся, было далёка за поўдзень. Яго камердынер ужо некалькі разоў на дыбачках уваходзіў у спальню паглядзець, і не прачнуўся малады гаспадар. Нарэшце, са спальні пачуўся званок, і Віктор увайшоў туды з кубкам гарбаты і цэлым стосам лістоў на падносе. Затым ён рассунуў зялёныя ядвабныя партсьеры на бліскучай сіняй падкладцы, якія зачынялі 3 высокіх акна. «Мсьё, добра спалі?» – вымавіў ён. «Колькі часу, Віктор?» – сонна спытаў Доріан. «Чвэрць другой, мсьё». Доріан сеў у ложку і пачаў разбіраць лісты. Адно пісьмо было ад лорда Генры. Яго прынес пасыльны сёння раніцай. Пасля хвіліннага вагання Доріан адклаў яго ў бок і бегла прагледзеў астатнія. Гэта былі запрашэнні на абеды, квіткі на закрытыя вернісажы, праграмы дабрачынных канцэртаў, звычайнае смецце, якім закідваюць свецкага маладога чалавека ў разгар сезона. Быў тут і паўторны рахунак на даволі буйную суму. За туалетны прыбор са срэбра у стылі Людовіка XV. Гэты рахунак Доріан ніяк не адважваўся пераслаць сваім апекунам, людзям старога гарту, якія не разумелі, што неабходна набываць толькі тыя рэчы, у якіх няма аніякай неабходнасці. Убачыў ён таксама і некалькі лістоў ад ліхвяроў з Джэрмін-стрыт, якія прапаноўвалі пазычыць якую заўгодна суму. Хвілін праз 10 Доріан устаў і прайшоў у ванны пакой. Пасля доўгага сну халодная вада асвяжыла яго. Ён, здавалася, забыўся на ўсё, што з ім здарылася ўчора. Толькі раз ці два у яго галаве прамільгнуў невыразны ўспамін, што ён быў удзельнікам нейкай незвычайнай драмы, але ўсё гэта нагадвала і рэальнасць снення. Апрануўшыся, ён прайшоў у бібліятэку і сеў за круглы столік ля акна, дзе для яго быў прыгатаваны лёгкі сняданак на французскі манер. Дзень выдаўся цудоўны. Цёплае паветра было насычана рэзкімі водарамі. У пакой уляцела пчала і прынялася кружляць над кітайскай вазай з намаляванымі на ёй драконамі, у якой стаялі ружы. Доріан адчуваў сябе абсалютна шчаслівым. Раптам яго позірк спыніўся на экране, якім ён напярэдадні засланіў партрэт, і ён міжволі здрыгануўся. «Мсьё, холадна?» – спытаў камердынер. «Можа, зачыніць акно?» Доріан пакруціў галавой. «Мне не холадна». Дык няўжо ўсё гэта было на самай справе? І няўжо партрэт сапраўды змяніўся? Ці гэта была гульня ўяўлення, і яму проста падалося, што радасная ўсмешка змянілася зласлівай грымасай? Бо фарбы на палатне мяняцца не могуць, гэта ж абсурд. І ўсё ж такі, як жыва стаіць гэта ў яго перад вачамі. Спачатку ў паўзмроку, затым у зыркім ранішнім святле ён убачыў той выраз жорсткасці, што скрывіў яго вусны. І цяпер ён амаль са страхам чакаў, калі камердынер сыдзе з пакоя. Ён ведаў, што, застаўшыся адзін, ён не вытрымае і падыдзе да партрэта. І ён баяўся таго, што ўбачыць. Калі камердынер накіраваўся да дзвярэй, Доріан адчуў велізарнае жаданне спыніць яго.
Віктор ужо зачыніў дзверы, але Дорыан паклікаў яго. Камердынер вярнуўся і чакаў новых загадаў. Дорыан з хвіліну моўчкі глядзеў на яго, а затым, уздыхнуўшы, вымавіў: «Мяне ні для каго няма дома, Віктор». Камердынер пакланіўся і пайшоў. Дорыан сеў на заваленую раскошнымі падушкамі канапу, якая стаяла насупроць экрана. Гэта быў стары, з пазалочанай скуры экран з ціснёнымі на ім напышлівымі ўзорамі. Дорыан унікліва глядзеў на ўзоры і пытаўся сам у сябе, ці даводзілася гэтаму экрану калі-небудзь раней хаваць таямніцу чайго-небудзь жыцця. Адсунуць яго ці не? Можа, лепш пакінуць яго на месцы? Глядзець на партрэт не было ніякага сэнсу. Калі партрэт змяніўся, ён ізноў адчуе жах. Ну а калі не, навошта турбавацца? А раптам па фатальнай выпадковасці які-небудзь чалавек незнарок зазірне за экран і ўбачыць гэту страшную змену. Або ноўды калі-небудзь прыйдзе Бэзіл Холвард і захоча паглядзець на сваю працу. Не, партрэт усё ж трэба праверыць і неадкладна. Няма нічога больш пакутлівага за няпэўнасць. Дорыан устаў і замкнуў на ключ усе дзверы. Ён хацеў быць адзін у тую хвіліну, калі ўбачыць маску сваёй ганьбы. Затым, адсунуўшы экран, ён апынуўся твар у твар з самім сабой. Так, сумневаў быць не магло. Партрэт змяніўся. Пазней ён часцяком успамінаў, што ў першыя некалькі хвілін ён глядзеў на партрэт амаль з навуковай цікавасцю. Яму здавалася неймаверным, што такая перамена і сапраўды магла адбыцца. Няўжо існавала нейкая нябачная ўзаемасувязь паміж хімічнымі атамамі, якія складваліся ў форму і колер на палатне, і душой, якая жыве ў ім? Ці магчыма, што гэтыя атамы разумеюць усё, пра што думае яго душа, і робяць рэальнымі яе сны? Ці тут крыецца іншая, яшчэ больш страшная прычына? Яго скалатнула пры гэтай думцы. Ён зноў падышоў да канапы, лёг і доўга глядзеў на партрэт, адчуваючы, як халадзее ад вусцішнасці. Суцяшала яго толькі ўсведамленне, што партрэт навучыў яго некаторым рэчам і перш за ўсё дапамог яму зразумець, якім несправядлівым і жорсткім ён быў у дачыненні да Сібілы Вэйн. Выправіць гэта яшчэ не позна. Сібіла стане яго жонкай. Яго эгаістычная і, магчыма, надуманая любоў пад яе ўплывам зменіцца ў пачуццё больш высакароднае, а партрэт заўсёды будзе ўказваць яму правільны шлях у жыцці, кіраваць ім, як аднымі кіруе дабрадзейнасць, іншымі сумленне, а ўсімі намі страх перад Богам. З грызоты сумлення і маральныя пакуты можна ўсыпіць з дапамогай розных сродкаў. Але тут перад яго вачамі быў бачны сімвал разлажэння, наглядны вынік граху. І з гэтага часу перад ім заўсёды будзе гэты вечны доказ таго, што чалавек здольны загубіць уласную душу. Прабіла 3 гадзіны, затым 4. Потым прайшло яшчэ паўгадзіны, а Дорыан усё не мог адарваць погляд ад партрэта. Ён спрабаваў сабраць разам пунцовыя ніткі жыцця, саткаць з іх нейкі ўзор, адшукаць свой шлях у палымнеючым лабірынце жарсцяў, у якім ён заблукаў. Ён не ведаў, што яму рабіць і што думаць. Нарэшце, ён падышоў да стала і пачаў пісаць палкі ліст каханай. Ён маліў яе аб прабачэнні і называў сябе вар'ятам.
Старонку за старонкай ён запаўняў словамі, поўнымі страснага раскаяння і яшчэ больш страснай мукі. У самабічаванні ёсць пэўная асалода. Калі мы сябе вінавацім самі, нам здаецца, што ніхто іншы не мае права нас вінаваціць. Адпушчэнне грахоў дае нам не святар, а сам факт спавядання. Калі Дорыан скончыў пісаць ліст, ён адчуў сябе ўжо прабачаным. Нечакана пагрукалі ў дзверы, і ён пачуў голас лорда Генры. «Дорыан, мне неабходна пагаварыць з вамі. Упусціце мяне. Я не магу дазволіць, каб вы тут замыкаліся». Дорыан не адказваў і не рухаўся з месца. Але стук паўтарыўся яшчэ гучней і настойлівей. Так, ён, мабыць, упусціць лорда Генры і абвесціць яму, што з гэтага часу ён пачынае новае жыццё. Пры неабходнасці ён пойдзе і на сварку з Гары, ці нават на канчатковы разрыў, калі гэта будзе непазбежным. Ён ускочыў, паспешна зачыніў экранам партрэт і адчыніў дзверы. «Я вам шчыра спачуваю, Дорыан», былі першыя словы лорда Генры. «Але вы старайцеся не думаць аб тым, што здарылася». «Вы маеце на ўвазе Сібілу Вэйн?» – спытаў Дорыан. «Так, канечне. Усё гэта, вядома, жудасна, але я не бачу вашай віны ў гэтым. Кажыце, пасля спектакля вы хадзілі да яе за кулісы?» «Так, хадзіў». «Я так і думаў. І што, вы закацілі ёй сцэну?» «Я быў вельмі жорсткім, Гары, жудасна жорсткім, але я ўжо супакоіўся і не шкадую аб тым, што адбылося. Гэта дапамагло мне лепш уведаць самога сябе». «Дорыан, я ўсцешаны, што вы так ставіцеся да гэтага. Я баяўся, што вы мучыцеся дакорамі сумлення і ў роспачы рвяце на сабе свае залатыя кудзеры». «Праз усё гэта я ўжо прайшоў», – адазваўся Дорыан, «і цяпер я абсалютна шчаслівы. Нарэшце я зразумеў, што такое сумленне. Сумленне – гэта боскі пачатак у чалавеку. І больш не трэба смяяцца над гэтым. Я хачу быць чалавекам, у якога чыстае сумленне. І я не магу дапусціць, каб мая душа стала пачварнай». Якая цудоўная эстэтычная аснова для маральнасці, Дорыан. Віншую вас. І з чаго ж вы маеце намер пачаць? «З жаніцьбы з Сібілай Вэйн». «З Сібілай Вэйн?» – ускрыкнуў лорд Генры, устаючы, і з найвялікшым здзіўленнем гледзячы на Дорыана. «Але, дарагі мой, яна…» «Ах, ведаю, Гары, вы збіраецеся мне сказаць нейкую чарговую брыдоту пра шлюб. Прашу вас, не трэба. Ніколі больш не кажыце мне такіх рэчаў. 2 дні таму назад я папрасіў Сібілу стаць маёй жонкай, і я свайго слова не парушу, яна будзе маёй жонкай». «Вашай жонкай, Дорыан? Чакайце, хіба вы не атрымалі мой ліст? Я напісаў яго сёння раніцай, і мой слуга занес яго вам». «Ліст? Ах, да, я яшчэ не чытаў яго, Гары. Баяўся знайсці ў ім што-небудзь такое, што мне будзе не даспадобы». «Дык вы нічога не ведаеце. Што вы маеце на ўвазе?» Лорд Генры прайшоўся па пакоі, затым, сеўшы побач з Дорыанам, узяў яго за рукі і моцна іх сціснуў. «Дорыан, у лісце, толькі прашу вас, не губляйце самавалодання. У лісце я вам паведаміў, што Сібіла Вэйн памерла». Гаротны крык вырваўся з грудзей Дорыана. Ён рыўком вызваліў рукі і ўскочыў з канапы. «Памерла? Сібіла памерла? Гэтага не можа быць, гэта хлусня. Як вы можаце такое казаць?»
Гэта праўда, Дорыан. Пра гэта паведамляюць сёння ўсе газеты. У сваім лісце я вам раю нікога да майго прыходу не прымаць. Будзе следства, і трэба, каб вы не былі замешаны ў гэтай жудаснай гісторыі. У Парыжы падобныя здарэнні ствараюць чалавеку рэпутацыю, але ў Лондане ў людзей так шмат забабонаў. У нас ніколі не трэба пачынаць кар'еру са скандалу. Скандалы берагуць на старасць, каб прыцягваць да сябе цікавасці грамадства. Спадзяюся, у тэатры ніхто не ведаў, хто вы. У гэтым выпадку ніякіх праблем у вас не будзе. Хто-небудзь бачыў, як вы пасля спектакля хадзілі да Сібілы? Гэта вельмі істотна. Дорыан некаторы час не адказваў. Ён знерухомеў ад жаху. Нарэшце ён прамармытаў. Вы сказалі, следства? Што вы мелі на ўвазе? Няўжо Сібіла? Ах, Гары, я гэтага не вытрываю. Адказвайце ж, раскажыце мне ўсё. Сумненняў няма. Дорыан, гэта не проста няшчасны выпадак, але хацелася б, каб ні ў каго не ўзнікла падобных падазрэнняў. Судзячы па ўсім, адбылося вось што. Калі дзяўчына пасля спектакля сыходзіла з маці з тэатра, дзесьці каля паловы на першую, яна раптам сказала, што забылася на нейкую рэч наверсе. Яе некаторы час чакалі, але яна не вярталася. Скончылася тым, што яе знайшлі мёртвай на падлозе, у грымёрнай. Яна памылкова праглынула нейкую дрэнь з тых, што выкарыстоўваюць у тэатры для грыміроўкі. Не ведаю, што менавіта гэта было, хутчэй за ўсё нейкая кіслата, бо смерць наступіла імгненна. Гары, які жах! Усклікнуў Дорыан. Так, безумоўна, гэта трагедыя, але нельга, каб у ёй былі замешаны вы. Калі верыць газетам, Сібілі Вэйн было 17. Яна выглядала зусім дзяўчынкай, да таго ж грала, як малое дзіця. Дорыан, не прымайце гэта блізка да сэрца. Абавязкова прыязджайце да мяне абедаць, а потым мы з вамі зазірнем у оперу. Сёння спявае Паці. І ў тэатры будзе ўвесь свет. Вы можаце прыйсці ў ложу маёй сястры. Сёння з ёю прыедзе некалькі эфектных жанчын. Значыць, я забіў яе, прамармытаў Дорыан Грэй. Забіў яе гэтак жа, як калі б я ўласнаручна перарэзаў нажом яе маленькае горла. І пасля гэтага нібыта нічога не здарылася. Ружы па-ранейшаму цудоўныя, птушкі ўсё гэтак жа весела шчабечуць у садзе. А ўвечары, як ні ў чым не бывала, я абедаю з вамі, потым еду ў оперу. Якое надзвычайна трагічнае жыццё. Прачытай я ўсё гэта ў кнізе, Гары, я, напэўна, не стрымаў бы слёз. Але калі такое адбываецца ў рэчаіснасці, ды яшчэ і са мной, мне гэта падаецца настолькі непраўдападобным, што мае вочы застаюцца сухімі. Вось ляжыць напісаны мною любоўны ліст, першы ў маім жыцці. І не дзіўна, што мой першы любоўны ліст адрасаваны мёртвай дзяўчыне. Хацеў бы я ведаць, ці адчуваюць яны што-небудзь, гэтыя бязмоўныя бледныя істоты, якіх мы называем мёртвымі. Ах, Сібіла! Ці можа яна адчуваць, чуць, разумець? Калі б вы толькі ведалі, Гары, як я яе кахаў. Мне зараз здаецца, што гэта было шмат гадоў таму. Яна была для мяне ўсім, а потым прыйшоў гэты страшны вечар. Няўжо гэта было толькі учора? Вечар, калі яна грала так жахліва, што ў мяне ледзь не разарвалася сэрца. Яна мне потым усё растлумачыла. Гэта было так кранальна, але мяне не кранула ўвогуле. І я назваў яе пустой і абмежаванай. Пасля адбылося нешта жудаснае.
Не буду казаць, што менавіта, але мяне гэта страшна напалохала, і я вырашыў вярнуцца да Сібілы. Я зразумеў, што паступіў дрэнна. І вось, аказваецца, яна памерла. Гары, скажыце, што мне зараз рабіць? Вы нават не ўяўляеце, у якой я небяспецы. І цяпер няма каму утрымаць мяне ад падзення, а яна магла б гэта зрабіць. Якое яна мела права забіваць сябе? Гэта так эгаістычна. Дарагі мой Дорыан, вымавіў лорд Генры, жанчына можа выправіць мужчыну толькі адным спосабам – надакучыць яму да такой ступені, што ён цалкам страціць інтарэс да жыцця. Калі б вы ажаніліся з гэтай дзяўчынай, вы былі б няшчасныя. Зразумела, вы б ставіліся да яе вельмі добра. Гэта не складана, калі чалавек табе абыякавы. Але хутка яна зразумела б, што вы яе больш не любіце. А калі жанчына адчувае, што муж безуважны да яе, яна пачынае крыкліва і безгустоўна апранацца. Я вас запэўніваю, што з улікам усіх абставін гэты шлюб быў прырэчаны на крах. Мажліва, вы маеце рацыю, вымавіў Дорыан, але я лічыў, што абавязаны ажаніцца з ёй. Я не вінаваты, што гэта страшная драма перашкодзіла мне выканаць мой абавязак. Вы неяк сказалі, што над добрымі рашэннямі навісае злы рок. Яны заўсёды прымаюцца занадта позна. Менавіта так здарылася і са мной. Добрыя намеры – проста дарэмныя спробы ісці супраць законаў прыроды. Іх спараджае празмерная ганарыстасць, і яны заўсёды заканчваюцца нічым. Час ад часу яны дастаўляюць нам раскошныя, але бясплодныя пачуцці, якія суцяшаюць нас, але далёка не ўсіх, а пераважна людзей слабых. Добрыя намеры – гэта чэкі, якія выпісваюцца людзьмі на імя банка, у якім у іх няма бягучага рахунку. Гары, выклікнуў Дорыан Грэй, чаму я не пакутую так моцна, як мне хацелася б? Няўжо ў мяне няма сэрца? Як вы лічыце? Назваць вас чалавекам без сэрца ніяк нельга, улічваючы ўсе тыя глупствы, якія вы нарабілі за апошнія 2 тыдні, адказаў лорд Генры. Дорыан схмурнеў. Мне не падабаецца такое тлумачэнне, Гары, але я рады, што вы не лічыце мяне бессардэчным. Я ведаю, у мяне ёсць пачуцці і ёсць душа. Я абсалютна ўпэўнены ў гэтым. І ўсё ж, тое, што здарылася, не падзейнічала на мяне так, як павінна было б. Я ўспрыняў усё гэта як цудоўную развязку нейкай захапляльнай п'есы, пранізанай жахлівай прыгажосцю грэцкай трагедыі, у якой я выконваў значную ролю, але якая не закранула маёй душы. Затое вы закранулі вельмі цікавае пытанне, сказаў лорд Генры. Думаю, растлумачыць гэта можна наступным чынам. Сапраўдныя трагедыі ў жыцці падчас набываюць такую неэстэтычную форму, што абражаюць нашы пачуцці сваёй брутальнай апантанасцю, страшэннай заблытанасцю, крайняй бессэнсоўнасцю, поўнай адсутнасцю вытанчанасці. Яны выклікаюць у нас гідлівасць, як і ўсё вульгарнае. Мы бачым у іх адну толькі грубую сілу і паўстаём супраць гэтага. Але здараецца і так, што мы сутыкаемся ў жыцці з драмай, у якой ёсць рысы мастацкай прыгажосці. Калі прыгажосць гэтая сапраўдная, то драматызм падзей нас захоплівае, і мы нечакана заўважаем, што мы ўжо не дзейныя асобы, а гледачы гэтай трагедыі. А хутчэй за ўсё і тыя, і другія адразу. Мы назіраем за самімі сабой, і сама незвычайнасць такога відовішча нас захапляе. Што па сутнасці адбылося ў дадзеным выпадку? А тое, што юная дзяўчына
скончыла жыццё самагубствам з-за кахання да вас. Мне шкада, што ў маім жыцці не было нічога падобнага. Я тады паверыў бы ў каханне і вечна схіляўся б перад ім. Але ўсе, хто любіў мяне, заўсёды абавязкова жадалі жыць яшчэ доўгі час пасля таго, як я пераставаў думаць пра іх. Усе яны распаўнелі і сталі нуднымі. Кожны раз, калі я іх сустракаю, яны адразу ж пачынаюць згадваць мінулае. Ах, гэта неверагодная жаночая памяць, суцэльнае пакаранне. І якую інтэлектуальную коснасць яна выкрывае. Чалавек павінен убіраць у сябе фарбы жыцця, але ні ў якім разе не памятаць яго падрабязнасцяў. Падрабязнасці заўсёды вульгарныя. У такім выпадку я мушу пасеяць макі ў сваім садзе, уздыхаючы прамовіў Дорыан. У гэтым няма патрэбы. Жыццё заўсёды трымае макі ў сваёй руцэ. Праўда, некаторыя рэчы надоўга затрымліваюцца ў нашай памяці. Аднойчы я на працягу цэлага сезона насіў у пятліцы толькі фіялкі. Гэта было нешта накшталт эстэтычнай жалобы па адным любоўным захапленні, якое не хацела паміраць. Але ўрэшце рэшт яно загадала доўга жыць. Ужо не памятаю, што было прычынай смерці. Хутчэй за ўсё, абяцанне, дадзенае прадметам майго кахання, ахвяраваць для мяне ўсім на свеце. Гэта жудаснае абяцанне. Яно выклікае ў чалавека страх перад вечнасцю. Дарэчы, можаце сабе ўявіць, на мінулым тыдні на абедзе ў лэдзі Хэмпшыр маёй суседкай за сталом апынулася менавіта гэтая дама, той самы прадмет майго кахання. Убачыўшы мяне, яна адразу ж пусцілася ва ўспаміны і прынялася раскопваць мінулае і варушыць будучыню. Я пахаваў гэты раман у магіле пад асфадэлямі, а яна зноў выцягнула яго на свет і запэўнівала мяне, што я разбіў ёй усё жыццё. Павінен адзначыць, што за абедам яна уплятала стравы з зайздросным апетытам, так што я за яе не хвалююся. Але ж якая бестактоўнасць, якая адсутнасць густу! Бо ўсё хараство мінулага ў тым, што яно ў мінулым. А жанчыны ніколі не жадаюць заўважаць, што заслона апусцілася. Яны жадаюць працягваць спектакль, калі ўсякая цікавасць да яго ўжо знікла. Калі б даць ім волю, кожная камедыя мела б трагічную развязку, а кожная трагедыя пераходзіла б у фарс. Жанчыны ў жыцці выдатныя актрысы, але ў іх няма артыстычнага чуцця. Вы аказаліся шчаслівейшым за мяне, Дорыан. Клянуся вам, ні адна з жанчын, з якімі я быў знаёмы, не зрабіла б з-за мяне таго, што зрабіла з-за вас Сібіла Вэйн. Звычайныя жанчыны суцяшаюцца ў гэтых выпадках дастаткова лёгка. Некаторыя з іх знаходзяць суцяшэнне ў тым, што носяць сентыментальныя колеры. Не давярайце жанчынам, якія незалежна ад узросту носяць сукенкі ліловага колеру, ці тым, хто пасля 35 гадоў мае прыхільнасць да ружовых стужак. Гэта заўсёды жанчыны з бурным мінулым. Іншыя суцяшаюцца тым, што нечакана адчыняюць якія-небудзь добрыя якасці ў сваіх мужах. Яны выстаўляюць на паказ сваё сямейнае шчасце, быццам бы гэта самы вытанчаны з грахоў. Ёсць і такія, хто шукае суцяшэнне ў рэлігіі. Рэлігійныя таінствы для іх такія ж прываблівыя, як флірт. У гэтым мне аднойчы прызналася адна жанчына. Акрамя таго, нішто так не ліслівіць жаночай ганорнасці, як рэпутацыя грэшніцы. Сумленне ўсіх нас робіць індывідуалістамі. Так, не пералічыць усіх суцяшэнняў,
якія могуць знайсці сучасныя жанчыны. Прычым я не згадаў яшчэ самае галоўнае з іх. «І якое ж?» – спытаў Дорыан. «Лепшае суцяшэнне для жанчыны – гэта адбіць чужога прыхільніка, калі не можаш утрымаць свайго. І тыя, у каго гэта атрымліваецца, карыстаюцца ў грамадстве асабліва высокай рэпутацыяй». Але як моцна, напэўна, Сібіла Вэйн адрознівалася ад большасці сучасных жанчын. У яе смерці, на мой погляд, ёсць нешта ўзнёсла цудоўнае. Я ўсцешаны, што жыву ў такі час, калі могуць адбывацца такія незвычайныя рэчы, якія пераконваюць нас у рэальнасці існавання рамантычных пачуццяў, палкай страсці і сапраўднага кахання, бо большасць людзей толькі імітуе іх. Вы забываеце, з якой жорсткасцю я з ёй абышоўся. Жанчыны – істоты, надзеленыя прымітыўнымі інстынктамі, таму любяць жорсткасць. Мы ім падарылі свабоду, але яны ўсё роўна па сутнасці сваёй застаюцца рабынямі і не могуць жыць без гаспадара. Яны любяць, каб імі кіравалі. Я ўпэўнены, у тую хвіліну вы былі бездакорны. Ніколі не бачыў вас па-сапраўднаму разгневаным, але магу ўявіць сабе, як цудоўна вы выглядалі. Пазаўчора вы мне сказалі адну рэч, якую я тады ўспрыняў як своеасаблівую гульню розуму. Але зараз я бачу, што вы былі абсалютна правы і што гэтым шмат што тлумачыцца. І што ж я такога сказаў? Што Сібіла Вэйн увасабляе ў сабе вобразы ўсіх рамантычных гераінь. Сёння яна Дэздэмона, заўтра Афелія. Сёння яна памірае як Джульета, заўтра уваскрасае як Імагена. Цяпер яна ўжо ніколі не ўваскрэсне. Ледзь чутна прамовіў Дорыан, закрываючы твар рукамі. На жаль, не ўваскрэсне. Сваю апошнюю ролю яна ўжо адыграла. Але яе адзінокую смерць у гэтай убогай грымёрцы вы павінны ўспрымаць як жудасны эпізод якой-небудзь трагедыі, напісанай за часамі караля Якава. Гэтая дзяўчына, па сутнасці, ніколі не жыла, а значыць, і не памірала. Для вас яна была ўсяго толькі летуценнем, што прамільгнула ў п'есах Шекспіра і зрабіла іх яшчэ больш бліскучымі. Жалейкай, якая надавала музыцы Шекспіра яшчэ больш салодкага зачаравання. Але першае ж сутыкненне з рэальнасцю згубіла яе, і яна сышла з гэтага свету. Аплаквайце ж Афелію, калі пажадаеце. Пасыпайце галаву попелам, бядуючы па задушанай Кардэліі. Кляніце нябёсы за гібель дачкі Брабанцыева. Але не ліце дарма слёз па Сібілі Вэйн. Яна была нават менш рэальная, чым усе гэтыя гераіні. Наступіла маўчанне. Праз некаторы час Дорыан Грэй, з палёгкай уздыхнуўшы, нягучна прамовіў. Вы дапамаглі мне зразумець самога сябе, Гары. Я і сам цьмяна адчуваў тое, што вы мне зараз сказалі, але баяўся пра гэта думаць. Як добра вы мяне ведаеце. Але не будзем больш абмяркоўваць тое, што здарылася. Гэта быў цудоўны душэўны досвед. Вось і ўсё. Жадаў бы я ведаць, і наканавана мне ў будучыні перажыць што-небудзь такое ж незвычайнае. Ці так бывае толькі раз у жыцці?
Вас чакае яшчэ шмат незвычайных перажыванняў, Дорыан. Пры такой прыгажосці для вас няма і не можа быць нічога немагчымага. Але прыйдзе час, і я стану пачварным, старым і зморшчаным. Што тады? Ну, тады, сказаў лорд Генры, вам давядзецца змагацца за кожную сваю перамогу, хоць зараз яны вам дастаюцца без аніякіх намаганняў. Але вы павінны берагчы сваю пекнату. У наш век людзі занадта шмат чытаюць і таму губляюць мудрасць. І занадта шмат думаюць і таму губляюць хараство. Ну а зараз вам, мабыць, трэ апранацца і ехаць у клуб. Мы і так ужо спазняемся. Лепш я прыеду адразу ў оперу, Гары. Я адчуваю сябе занадта стомленым, каб абедаць. Які нумар ложы вашай сястры? Здаецца, 27. Гэта ў бенуары. На дзвярах вы ўбачыце яе імя. Мне вельмі шкада, Дорыан, што вы не будзеце са мной абедаць. Праўда, няма сіл, прамовіў Дорыан. Я вам вельмі ўдзячны, Гары, за ўсё, што вы мне сказалі. Вы, безумоўна, мой лепшы сябар. Ніхто не разумее мяне так, як вы. Гэта яшчэ толькі пачатак нашага сяброўства, усміхнуўся лорд Генры. Што ж, спадзяюся ўбачыць вас не пазней за палову на 10. Памятайце, спявае паці. Калі лорд Генры зачыніў за сабой дзверы, Дорыан пазваніў, і праз некалькі хвілін з'явіўся Віктор. Ён прынёс лямпы і апусціў шторы. Дорыан нецярпліва чакаў, калі той нарэшце сыдзе. Яму здавалася, што камердынер сёння як ніколі марудлівы. Як толькі Віктор пайшоў, Дорыан кінуўся да экрана і адсунуў яго. Ніякіх новых перамен у партрэце не адбылося. Відаць, вестка аб смерці Сібілы Вэйн была дасягнула яго выявы раней за яго самога. Партрэт даведваўся пра падзеі ў жыцці Дорыана адразу ж, як яны адбываліся. І гэты жорсткі выраз у лініі вуснаў з'явіўся ў тое самае імгненне, калі дзяўчына выпіла атруту. А можа, справа не ў саміх падзеях у яго жыцці, а ў тым, што адбываецца ў яго душы? Разважаючы пра гэта, Дорыан спытаў у сябе: а што, калі ў адзін цудоўны дзень партрэт стане змяняцца прама ў яго на вачах? Ён скалатнуўся ад адной толькі думкі пра гэта, але ў той жа час у яго ўзнікла вострае жаданне гэта ўбачыць. Бедная Сібіла. Але ж як рамантычна. Яна так часта грала смерць на сцэне, што смерць урэшце дакранулася да яе і забрала яе з сабой. Цікава, як яна сыграла сваю апошнюю ролю? Ці праклінала яго паміраючы? Не, бо яна памерла з-за кахання да яго, і з гэтага часу каханне для яго будзе заўсёды святыняй. Сваім зыходам з жыцця Сібіла загладзіла сваю віну перад ім, і ён не будзе больш думаць пра тое, колькі ён выпакутаваў з-за яе у той жудасны вечар у тэатры. Яна застанецца ў яго памяці як чароўна-трагічны вобраз, пасланы на вялікую сцэну жыцця, каб паказаць свету вышэйшую сутнасць любові. Пры ўспаміне аб дзіцячым тварыку Сібілы, аб яе чароўнай жвавасці і сарамлівай грацыі, Дорыан адчуў на вачах слёзы. Ён таропка змахнуў іх і зноў паглядзеў на партрэт. Так, падумаў Дорыан, настаў час зрабіць выбар і вырашыць, як жыць далей. А можа, само жыццё зрабіла за яго гэты выбар? Так, жыццё вырашыла за яго. Жыццё і яго ўласная няўтольная цікаўнасць да жыцця. Вечная маладосць, незлічоныя захапленні, асалоды вытанчаныя і забароненыя, нястрымныя радасці
і яшчэ больш неўтаймаваныя заганы. Усё гэта ён павінен зведаць. А цяжар яго ганьбы няхай ляжыць на партрэце. На імгненне яму стала балюча пры думцы, што прыўдалы твар на партрэце будзе станавіцца з кожным днём усё больш пачварным. Аднойчы, шмат дзён таму, ён па-блазенску, наследуючы нарцысу, пацалаваў, ці зрабіў выгляд, што пацалаваў, намаляваныя на палатне вусны, якія так злосна ўсміхаюцца яму цяпер. Раніца за раніцай ён прыходзіў сюды і падоўгу стаяў перад партрэтам, здзіўляючыся яго прыгажосцю і адчуваючы, як ён усё больш зачароўвае яго. Няўжо кожны рух яго душы будзе зараз адбівацца на партрэце? Няўжо яго двайнік сапраўды стане настолькі выродлівым і брыдкім, што прыйдзецца схаваць яго пад замок, далей ад сонечных праменяў, якія залацілі гарачым бляскам раскошныя хвалі яго кучараў. Як бясконца шкада. Раптам ім авалодала гарачае жаданне маліць вышэйшыя сілы аб тым, каб знікла гэтая звышнатуральная сувязь паміж ім і партрэтам. Бо партрэт стаў змяняцца менавіта таму, што ён аднойчы ўзмаліўся аб гэтым. Так можа, пасля новага малення партрэт страціць сваю страшную ўласцівасць. Але хіба ён знойдзе ў сабе сілы адмовіцца ад магчымасці заставацца вечна маладым? Якой бы эфемернай ні была гэтая магчымасць, і якімі б фатальнымі наступствамі яна не пагражала. І хіба гэта ўвогуле яму пад сілу? І сапраўды яго просьба прычынілася да такіх змен у партрэце? Ці не хаваюцца прычыны ў нейкіх непасціжных законах прыроды? Калі думка здольная ўплываць на жывы арганізм, дык, можа быць, яна ўплывае і на неадушаўлёныя прадметы. Больш за тое, ці не можа тое, што па-за намі, гучаць ва ўнісон з нашымі настроямі і пачуццямі, нават без удзелу нашай думкі ці свядомай волі. Ці не здольны атам імкнуцца да іншага атама пад уплывам таямнічага прыцягнення або дзіўнай роднасці? Зрэшты, ці не ўсё роўна, якая прычына? Не, ён не будзе заклікаць цёмныя сілы, каб тыя дапамаглі яму. Калі партрэту наканавана мяняцца, значыць, ён павінен мяняцца. Назіранне за працэсам гэтых змен можа дастаўляць яму велізарную асалоду. Партрэт дасць яму магчымасць вывучаць самыя патаемныя рухі сваёй душы, стане для яго чароўным люстэркам. У гэтым люстэрку ён калісьці ўпершыню па-сапраўднаму ўбачыў свой твар, а цяпер убачыць і сваю душу. І калі для яго двайніка наступіць зіма, для яго будзе працягвацца цудоўная пара паміж вясной і летам. Калі з твару на партрэце сыдуць фарбы, і яно ператворыцца ў мярцвяна-бледную маску з алавянымі вачыма, яго ўласны твар будзе па-ранейшаму захоўваць чароўныя фарбы юнацкасці. Квітненне яго красы будзе працягвацца да канца яго дзён. Пульс жыцця ніколі не аслабне. Падобна грэцкім багам, ён будзе вечна моцным, радасным і нястомным. Ці не ўсё роўна, што будзе з яго партрэтам? Яму самому зараз няма чаго будзе баяцца, а гэта самае галоўнае. Дорыан Грэй, пасміхаючыся, паставіў экран на ранейшае месца і пайшоў у спальню, дзе яго ўжо чакаў камердынер. Праз гадзіну ён быў у оперы. Лорд Генры сядзеў ззаду, абапёршыся на яго крэсла.